Шановні делегати форуму, шановні міжнародні заміжні гості, я радий вас бачити всіх тут, в этой залі. Я лічу, що найважніша задача этого форуму – притягнути увагу белорусского громадства до того, що сьогодні більше, ніж коли раніше, Беларусь стоїть перед надзвичай важним геополітичним вибором. І так сапраўды, хоча для большасці, пераважнай большасці беларускага грамадства на сённяшні дзень опцыя інтэграцыі ў Расію не з'яўляецца прымальнай. Але тым не менш, гэты геапалітычны выбар прысутнічае. І гэты выбар палягае ў тым, ці будзе Беларусь буфернай зонай паміж Расіяй і заходнімі краінамі і краінамі ў развязу, ці Беларусь зойме сваё належнае месца ў Еўропе. Некаторыя палітыкі сёння, як ва ўладзе, так і ў апазіцыі ў Беларусі, спрабуюць сысці ад гэтага выбару. Яны кажуць, мы не праеўрапейскія, мы не прарасійскія, мы прабеларускія палітыкі. Але тыя, хто так кажа, папросту не разумее розніцы паміж Еўропай і еўрапейскім звязам. Той, хто сёння можа назваць сябе праеўрапейскім палітыкам у Беларусі, не абавязкова выступае за тое, каб нашай краінай кіравалі з Брюсселю. Але сёння быць праеўрапейскім палітыкам якраз азначае шанаваць сваю гісторыю, шанаваць нацыянальныя каштоўнасці і наміта на іх глебе будаваць будучыню нашай краіны. Таксама найважнейшай мэтай сённяшняга форуму ёсць распачаць дыскусію, як найлепшым чынам павінна адбывацца інтэграцыя Беларусі ў Еўропу, каб рэалізаваць нашыя нацыянальныя інтарэсы. Можна доўга дыскутаваць, дзе палягае мяжа Еўропы. І я не маю дакладнага адказа на гэта. Але мяжа Еўропы дакладна не пралягае па заходняй мяжы Беларусі. Так сапраўды Беларусь больш чым 200 гадоў была гвалтам палітычна адарваная ад Еўропы. Але нягледзячы на гэта, беларусаў і іншыя нацыі Еўропы звязвае агульны лёс і будзе звязваюць агульныя каштоўнасці, звязвае агульная гісторыя. І цягам стагоддзяў, як асобныя беларусы, так і наша нацыя, як такая, актыўна ўдзельнічалі ў фармаванні гэтай еўрапейскай гісторыі, удзельнічалі ў фармаванні еўрапейскіх каштоўнасцяў. Натуральна, Еўропа розная, і ў тым жа еўрапейскім звязе ёсць шмат спрэчнага, вядуцца шмат дыскусіяў, і мы павінны мець адказы на ўсе тыя пытанні, якія ўздымаюцца. Але дзеля гэтага Беларусь павінна астацца паўнавартасным удзельнікам такіх дыскусіяў. І калі сёння задаюць пытанне, ці могуць цяперашнія беларускія ўлады быць паўнавартаснымі удзельнікамі такіх дыскусіяў, на маю думку, адказ можа быць толькі такі. Яны могуць стацца паўнавартаснымі удзельнікамі толькі ў тым выпадку, калі здольныя будуць пацвердзіць сваё права кіраваць краінай на сапраўды свабодных і сапраўды справядлівых выбарах. Так, цяперашнія ўлады могуць быць часткай працэсу збліжэння Беларусі і еўрапейскага звязу. І добра, што такі працэс пачаўся. Але і беларускаму грамадству, і беларускім уладам вельмі важна ўсведамляць, што сапраўдныя выгоды ад супрацоўніцтва з еўрапейскім звязам і краінамі Еўропы Беларусь можа мець толькі тады, калі тут не будзе палітычнага пераследу, калі тут не будзе ціску і не будзе палітычных вязняў, калі будзе свабода сродкаў масавай інфармацыі, калі будзе вяршэнства закону, калі будуць свабодныя і справядлівыя выбары. Так сапраўды некаторыя лічаць, што Беларусь павінна быць мастом паміж еўрапейскім звязам і Расіяй. І вот гаспадар Ландсбергі сёння вітаў наш форум, ён таксама узгадаў пра мост. Але я хочу сказаць, што на маю думку мост гэта кепскі варыянт. Паколькі калі ты з'яўляешься мастом, гэта значыць, што ты ўвесь час вісіш у паветры, гэта значыць, што табой увесь час карыстаюцца іншыя, гэта значыць, што мост той же самы прахадны двор, толькі вельмі вузкі. Таму я лічу, важнай іншай задачай сённяшняга форуму ёсць даць ясны сігнал нашым еўрапейскім сябрам. Бог даў беларусам быць у Еўропе, быць часткай Еўропы. І мы не мусім і не хочам шукаць для сябе іншага лёсу. Я жадаю сённяшняму форуму вялікага плёну.
Я дякую вам за увагу, і я переконаний, що сьогоднішній форум станеться значним кроком на шляху вертання Білорусі у сім'ю вольних націй Європи. Живе Білорусь!